Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і яе прамовы, як звычайна. Нас можна і слухаць, і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, УКонтакце, на канале YouTube. У складаных сітуацыях менавіта незалежныя прафсаюзы апошнія, хто здольны дапамагчы працоўнаму чалавеку. Звольнілі з працы, не выплачваюць заробак, яшчэ якія парушэнні правоў. І да незалежных прафсаюзаў найперш людзі звяртаюцца па дапамогу. Чым адметны быў 2019 год для дзейнасці незалежных прафсаюзаў? Ці атрымліваецца у юрыстаў рэп адстаяць правы працоўных у судзе? Ці змянілася стаўленне уладаў да незалежных прафсаюзаў? Пра ўсё гэта мы сёння і пагаворым з маім госцем у студыі, а гэта сябра Савета прафсаюзу работнікаў радыёэлектроннай прамысловасці, праваабаронцам Андрэем Стрыжаком. Добрый дзень, Андрэй. Добрый дзень, шановныя гледачы і слухачы. Добрый дзень, Зміцер. Паколькі перад Новым годам не атрымалася нас сустрэцца, таму, можа быць, і ў першыя дні гэтага Новага года такія кароткія вынікі дзейнасці прафсаюза за 2019 год. Чым ён быў адметны для вас? Кароткі вынік, кароткая лічба, якую можна прывесці. Мы выйшлі на новы ўзровень кампенсацыі маральнага зыску людзям, якія згубілі сваіх сваякоў, якія загінулі на працы. Калі мы пачыналі гэтыя справы ў 2015 годзе, то гучная справа па абчэне мы тады адсудзілі для сям'і, для двух бацькоў 50 000 беларускіх рублёў. Цяпер мы выйшлі на такую ж самую суму на кожнага чалавека ў сям'і. І бацька, і маці па 50 000. І вось у нас быў такі вельмі буйны кейс, буйная справа, якая скончылася тым, што літаральна за некалькі дзён перад Новым годам яна ўстаяла ў апеляцыйнай інстанцыі, і людзі атрымаюць каля $185 000 у справе масавай гібелі працоўнікаў на трасе Мінска-Сіповічы. Там перавярнулася маршрутка, загінулі людзі. Вось, і мы цягам года займаліся гэтай справай, вось мы яе адсудзілі, і цяпер гэтыя людзі ўжо будуць атрымліваць гэтую кампенсацыю. Гэта такія вось жахлівыя і складаныя выпадкі. А наколькі часта звярталіся людзі, наколькі гэта магчыма адстаяць іх правы, калі вот тыя сітуацыі, якія я пералічваў, там, можа быць, звольнілі не так, як трэба, ці, можа быць, затрымліваюць заробак, людзі там 2-3 месяца не атрымліваюць. Вот гэта, наколькі гэта была распаўсюджаная з'ява ў минулым годзе? Скажем так, што ў Беларусі зараз ёсць праблема кантрактнай сістэмы, якая ўжо даволі даўно існуе, і зараз яна выведзеная з дэкрэта у працоўны кодекс, і гэта зрабіла яшчэ больш недасягальнай для адмены, скажем так. Але яна мае такую абаюдаострую сітуацыю, што з аднаго боку людзі, якія хочуць уладкавацца на працу і працаваць там стала, маюць праблему з працягам кантракту. А іншая сітуацыя — гэта калі людзі прыходзяць, напрыклад, працаваць у гандлёвую сетку, і гандлёвая сетка адразу са старта робіць ім кантракт на 5 год. І чалавек, калі уладкоўваецца на адныя ўмовы, потым аказваецца, што ён працуе зусім па-іншаму, менш зарабляе, больш працуе, перапрацоўкі, не тыя ўмовы працы, хоча звольніцца, яго не адпускаюць. Кажуць, што прывядзі на гэтае месца іншага чалавека, тады мы цябе адпусцім. Вось такіх спраў было вельмі шмат. І гэтым, на жаль, грышаць амаль усе сеткавыя буйныя рытэйлеры, якія ёсць у Беларусі. І з імі мы паспяхова ходзім і ў суды, і ў дасудовым парадку, таксама дапамагаем гэтым людзям звольніцца. Бо часцей за ўсё наймальнік парушае правы гэтых людзей, а там ёсць пэўныя працэдуры, якія дазваляюць нам гэтых людзей звальняць да сканчэння тэрміна. Таму вось такіх людзей шмат да нас прыходзіла ў мінулым годзе. Я так разумею, што вот назваць канкрэтную лічбу, колькі было такіх вот судоў, можаш, не можаш, і ці былі такія выпадкі, калі не атрымалася адстаяць правы працоўных? Безумоўна, мы працуем не са 100% гарантыі, як мы вельмі часта з нашымі юрыстамі жартуем, што хочаце гарантыі, купіце электрачайнік. Вось там будзе гарантыя, вам можаце памяняць яго, штосьці такое. А тут гарантый, безумоўна, няма ніякіх, бо гэта беларускі суд, бо бываюць розныя акалічнасці. Напрыклад, я таксама перад самым Новым годам правёў судовы працэс у Барысаве, якім мы спрабавалі знізіць
процент вінаватасці чалавека, які загінуў на працоўным месцы. На жаль, гэта не атрымалася, але гэтая справа трывае, мы будзем яшчэ падаваць на маральны зыск, спрабаваць яго адбіць. Таму як бы такога 100% результата, канешне, няма. Але гэта нармальна абсалютна, бо гэта працэсы, гэта сітуацыі, гэта розныя абставіны гэтых спраў. Таму я магу сказаць, што гэта десяткі выйграных спраў, ну і значна менш спраў, якія мы не смаглі давесці да пабеднага канца ў судах. Скажем, вот такія сітуацыі мы неяк вот абмяркоўвалі, што ёсць такая практыка, уже летняя традыцыя у тых же самых гандлёвых сетках і не толькі буйных, а ўвогуле ў крамах, калі, скажем, за нейкія там скрадзеныя тавары ці сапсаваныя тавары, там, ці нейкая там, як это называецца, усушка утруская, якая так незразумела якім чынам з'явілася. Гэтыя ўсе пакрыццё гэтых стратаў вешаюць, размяркоўваюць на супрацоўнікаў звычайных усёй крамы. Вот такія сітуацыі, каб іх вырашыць, увогуле варта звяртацца ў прафсаюз? Ну, нястачы ўвогуле, калі гэта назваць адным словам тое, што ты апісаў, яны такі біч гандля, асабліва такіх старых гандлёвых арганізацый, як Райпо, напрыклад. Вельмі часта ў нас з імі бываюць сутычкі, але час ідзе, і Райпо просто натуральным станам робіцца менш, бо яны робяцца банкротамі, ўсё менш наймаюць людзей. І адзінае выйсце з гэтых сітуацый — гэта дакладна ведаць, што ты падпісваеш, як ты падпісваеш. Кожны гандляр павінны разумець, што ён матэрыяльна адказная асоба і што ўсё, што ён робіць на сваёй працы, павінна ўвесь час фіксавацца пісьмова. Калі там нешта сапсавалася, ці там нешта мышы паелі, ці там, як ты кажаш, усушка утруска, гэта ўсё трэба фіксаваць дакументальна. І не проста казаць там загадчыку твайго гандлёвага аб'екта ці там нейкаму кіраўніцтву, што вось у мне там беда. А гэта трэба ўсё пісаць. І калі ёсць паперы, то тады на судах нам значна прасцей з гэтым працаваць. Бо суд заўсёды пытае, чаму вы не скардзіліся? Людзі адказваюць: мы скардзіліся. На словах гэта не зафіксавана. І таму гэта праблема вельмі вялікая, і зараз мы ўзяліся за гэтую сітуацыю з іншага боку, бо справы, з якімі мы працуем, іх усё больш і больш, а нашага фізічнага ресурса не так шмат. Леонід Судаленко, напрыклад, у Гомелі бярэцца за вельмі вялікую колькасць розных спраў, рознай цяжкасці. Я таксама дапамагаю яму, хаця я сам не юрыст, але ж ужо ўсё-таки троху руку набіў на гэтых справах і хожу ў суды таксама. І мы пайшлі па іншым шляху, мы спрабуем людзей адукаваць. І напрыканцы мінулага года мы правялі 2 такіх пілотных трэнінга, як змагацца, як не дапусціць парушэння тваіх працоўных правоў на тваім працоўным месцы ў Гомелі. Вось гэта былі абсалютна аншлагавыя мерапрыемствы, больш за 20 чалавек на кожнае прыехала з усёй краіны. Мы думалі, што гэта будуць толькі гомельскія, это прыехалі людзі з Воршы, з Магілёва, з Бабруйска. І мы вырашылі гэтую практыку працягваць, рабіць такія трэнінгі, на якіх мы на пальцах просто тлумачым людзям, што трэба рабіць, чаго не трэба рабіць, дзе ёсць тонкія месцы, дзе можа парвацца, дзе могуць быць нейкія падводныя камені у іх працы на працы. Ці здараюцца такія сітуацыі, калі, скажем, ну, адна справа, там нейкі там прадпрымальнік, там, ці невялікае прадпрыемства, ці той же самы там Белкапсаюз парушыў нейкія правы, з ім змагацца. А ёсць жа такія структуры, якія, як кажуць, там уладальнікі ці кіраўнікі якіх, як кажуць, набліжаныя да уладаў, скажем так, там, з гэтымі. Ці атрымліваецца, вот у судзе ёсць розніца, калі ты змагаешься, ну, нейкім там шараговым бізнесменам, які парушыў правы свайго наёмнага супрацоўніка, і якім-небудзь там, я не ведаю, там, еўраоптам. Ну, я магу сказаць так, што я такой розніцы вялікай не заўважыў. Безумоўна, бываюць розныя сітуацыі. У нас былі справы, калі мы судзіліся са структурным падраздзяленнем Беларуснафты, у Рэчыцы якраз такі, а гэта як бы арганізацыя, якая робіць велізарную колькасць бюджэта не толькі Гомельскай обласці, а ўсёй краіны. І нават там нам удалося адбіць вельмі вялікую частку той нястачы, якая была прад'яўленая людзям праз абсурднасць справы ўвогуле, якая там была. Там трубы зніклі, якія кожная важыць ледзь не тонну, якія не вывозіліся з гэтага склада, і там людзям выставілі просто шалёныя рахункі. Пры тым, што атрымалася, што пераўлік выявіў
профіцыт нейкіх труб і дэфіцыт іншых труб. І вось профіцыт яны абсалютна спакойна прынялі сабе на баланс, што грошыкі з'явіліся, гэта ж круто. А вось гэты дэфіцыт пакінулі на людзей. І як бы ясна, што ім іншай магчымасці закон не дазваляе, але ж все-таки можна было паспрабаваць неяк па-іншаму з гэтай ўсёй сітуацыі выйсці. У прынцыпе, суд там даволі справядліва гэта ўсё прысудзіў, наколькі ён мог. І там амаль 60%, по-моему, 60% цалкам мы скасцілі гэтым людзям. Ясна, што там все роўна сумы шалёныя, але ж ужо на 60% менш сталі. Іншае пытанне гэта тое, што мы зараз судзіліся з адной з будаўнічых арганізацый, якая з'яўляецца акцыянерным таварыствам, але там галоўная доля гэта дзяржаўныя акцыі. І з імі таксама даволі добра ўсё атрымалася, вось якраз пра гэтыя $185 000, які Леонід Судаленко адсудзіў у мінскім суде. Я і кажу, што ёсць магчымасць судзіцца і з прадпрымальнікамі і з дзяржаўнымі прадпрыемствамі, з буйным бізнесам, які, як ты кажаш, можа быць набліжаны да моцных нашага беларускага свету. Яшчэ одно пытанне да дзейнасці ўвогуле вашага прафсаюза. Яно звязана з тым, каму дапамагаць. Я да чаго пытаюся? Можа, з тыдзень таму, можа, крыху болей, мне патэлефанаваў адзін мой сваяк, звычайны рабочы, які працаваў на нейкую там будаўнічую фірму, звольніўся адтуль і з-за таго, што не выплачвалі там месяцы 3 заробак. І, ёсць прэтэнзіі. Ён мне кажа, ты мне параіш, вот, можа быць, якія там прафсаюз, там, ці хто, там, юрысты, якія маглі б мне дапамагчы, падказаць, там, як гэта ўсё афармляць, як там звяртацца ў суд, што рабіць. Я кажу, ты сябра прафсаюза ввогуле якога-небудзь? Не. І адзінае, што мне прыйшло на памяць, гэта вось прафсаюз рэп. Ввогуле, ёсць нейкая такая, спецыфіка. Вот мы сваім сябрам дапамагаем, іншае, выбачайце, мы вам дапамагчы не можам, бо ёсць па статуце прапісана, што бывае, што ні сябра не можам табе дапамагчы. У вас якая ситуация? Ситуация такая, что мы по законе можем представлять интересы только сябраў прафсаюза. В суде, напрыклад, калі я прыходжу до суддзі, я павінны паказаць, што чалавек з'яўляецца сябрам прафсаюза, гэта спраўка павінна быць, даведка спецыяльная, і павінна быць прадстаўленне маіх паўнамоцтваў. Гэта даверенасць на тое, каб гэтага чалавека абараняць. Безумоўна, калі пытанне ідзе пра суды, то мы можем толькі сябраў прафсаюза абараняць. Калі ідзе пытанне пра нейкую такую первічную кансультацыю чалавеку, які толькі прыйшоў і спрабуе зразумець, ці сам ён здолее з гэтай сітуацыі выпутацца, ці яму патрэбная дапамога, безумоўна, мы патлумачым, што ты можаш зрабіць тое, але вось гэта лепш рабіць, напрыклад, з намі, але калі ты хочаш, можаш рабіць і сам. Вось. Калі ўжо ідзе пытанне пра судовыя працэсы, яшчэ раз падкрэсліваю, гэта толькі сябры прафсаюза. Калі кансультацыі, то да нас звяртаюцца вельмі шмат розных людзей. Вось. І даволі часта яны, не ўступаючы ў прафсаюз, атрымліваюць адказы на тыя пытанні, якія бы не хацелі. Хаця, канешне, я за тое, каб людзі ўступалі ў арганізацыю, бо арганізацыя гэта не тое, што там, калі ўжо тебе смажаны певень дзяўбануў, уже трэба кудысьці бегчы. Лепш быць абароненым загадзя. Гэта як з медычнай страхоўкай. Ты афармляеш, не прыдалася, і добра. А як прыдалася, то яно вельмі моцна можа дапамагчы. У нас же заўсёды такое стаўленне. Трэба мяняць. Трэба мяняць. А што мне той прафсаюз, а што мне тая там якая-небудзь там прафесійная асацыяцыя, чаго я буду туды ўступаць, яны мне там не патрэбныя, што яны мне? А потым як давядзецца, то да каго бяжыш? Вот так і бяжыш. Будзем сапраўды... Добра, што ёсць да каго бяжаць. Вот пра гэта зараз я і хацеў спытацца, што ёсць да каго бяжаць пакуль што. Мы ўсе памятаем гэтую сітуацыю з затрыманнем кіраўніка прафсаюза рэп-спадара Федыніча. Суд, вот зараз чалавек знаходіцца там на... з прысудам, скажем так. Хатняя хімія, так. Да, хатняя хімія. Мы гаворым пра тое, што гэта такі палітычна матываваны наезд на незалежны прафсаюз. Прадстаўнікі ўлады кажуць, што які тут палітычны наезд, гэта звычайная крымінальная справа, і нічога тут такога няма. Тым не менш, вот увага ўладаў да дзейнасці незалежных прафсаюзаў, якая яна? Вот змяняецца яна і ў які бок апошнім часам? Тут трэба сказаць адразу, што сітуацыя пакуль што са статусам
там Геннадия Федыніча і Ігоря Комліка не надта змянілася, не гледзячы на тое, што была амністыя, з іх знялі толькі по 1 году прысуда, які ў іх быў. Таму дэ-факта сітуацыя такая, як і была, яны па-ранейшаму пад гэтымі прысудамі ходзяць. Што тычыцца нашай арганізацыі, ўсё вельмі па-рознаму. Зараз, у прынцыпе, арганізацыя перажывае такія даволі непростыя часы, бо ў нас атрымліваецца, што павінны адбыцца з'езд чарговай арганізацыі, дзе павінна быць абранае новае кіраўніцтва. І гледзячы на ўсе гэтыя моманты, на пераслед лідараў прафсаюза, на тое, што ўлада ініцыявала сфабрыкавала гэтую справу супраць прафсаюзаў, я не выключаю, што 2020 год новай палітычнай, я б не назваў бы нават палітычнай, бо Беларусі з палітыкай ўсё складана, электаральнай кампаніі, якая аб'яўленая, абвешчаная ўладамі, гэта выбары прэзідэнта. Магчыма, менавіта мы можам стаць такім узорна-паказовым хлопчыкам для біцця, як у свой час гэта быў Белы легіён і іншыя арганізацыі, бо ўлада нас прыкмеціла. Якія падставы так думаць? Такія падставы, што я зараз бачу вялікую цікаўнасць да дзеяння нашай арганізацыі з 17-го года, з пачатку гэтай ўсёй справы. Другое гэта тое, што мы даволі раскручаныя, нас даволі добра ведаюць людзі. І ўлада можа скарыстацца гэтай сітуацыі, каб сказаць, што вось гэтых мы менавіта і будзем прэсаваць гэтым разам, бо ім трэба кагосьці прэсаваць. Бо ўжо ўсіх адпрэсавалі збольшага. Ну, не ведаю, можа, гавары праўду. Хто яшчэ? Хто з такіх структураваных? За што канкрэтна вас можна браць, прэсаваць так паказальна? Белы легіён, там, за што іх узялі? Тэрарысты, зброя, а вы што? Ну, іх жа яны не тэрарысты, не зброя. Наркадылеры? Ўсё, што заўгодна можна прыдумаць. Можна прыдумаць, не ведаю, там, нейкія махінацыі з грашыма, не ведаю, там, падстаўныя нейкія штукі. Ўсё, што заўгодна. Улада прыдумае, не будзем ёй падказваць. Калі яна захоча, яна прыдумае. З Белым легіёнам таксама ўсё было не надта зразумела, бо гэта людзі, які ўжо давным-даўно паміж сабой не камунікавалі, і тут з іх слепілі нейкую тэрарыстычную арганізацыю. Тут жа такое пытанне, што калі ёсць мэта, то няма перашкодаў. Быў бы чалавек, артыкул знойдзецца. Ну, да, сапраўды, не будзем падказваць. Бо нас слухаюць і глядзяць не толькі нашыя сімпатызанты. Ну, а тут зараз спрацуем, як піаршчыкі на кампанію такія. Тым не менш, ты зараз сказаў пра тое, што будзе з'езд чарговай арганізацыі, што, магчыма, і хутчэй за ўсё будуць абіраць лідара, старшыню прафсаюза РЭП, і мы ж ведаем пра твае амбіцыйныя планы узначаліць гэтую арганізацыю. Ну, я пакуль бы не стаў бы каментаваць сам працэс выбараў, сам працэс вылучэння туды, бо гэта вельмі складаная сітуацыя. Зараз наша арганізацыя павінна прайсці такі этап, як вылучэнне дэлегатаў на гэты з'езд. Ад гэтага таксама шмат што будзе залежаць. Таму як бы гэта пакуль што такая тэма, якую, можа быць, не надта я буду каментаваць, праз тое, што гэта ўнутраны працэс, які павінны скончыцца нейкім канструктыўным кампрамісным вырашэннем, бо зразумела, што любы такі выбарчы працэс — гэта час дамоўленасцяў, час нейкіх варыянтаў, розных варыянтаў развіцця падзей, і таму для нас гэта складаны момант, і ён ускладнены тым, што адбываецца зараз вакол прафсаюза з гэтым палітычна матываваным пераследам, і будзем глядзець, як гэта ўсё вырашыцца, але я спадзяюся, што горш не будзе, як мінімум. Ты не хочаш каментаваць, але ж задаючы гэтае пытанне, я ж не ведаў твайго адказу. Тут ж можна было разлічваць на што заўгодна. Раптам ты сказаў, я гляджу на тую сітуацыю, якая адбываецца ў краіне і вакол прафсаюзаў, і вырашыў, навошта мне гэтая галаўны боль, я адмаўляюся ад сваіх намераў узначаліць арганізацыю. Ну, гэта адзін з варыянтаў адказу, які я мог бы даць. Да, так? Але не дасі. Але я даў той адказ, які я даў. Пакуль мы глядзім на тое, што зараз адбываецца, і паглядзім, што будзе далей. Час яшчэ ёсць некалькі месяцаў, за якія шмат што павінна вызначыцца, і я думаю, што навіны на гэты конт яшчэ будуць. На пачатку нашай размовы я сказаў, што не толькі у нас у гасцях сябра Савета прафсаюза РЭП, а праваабаронца. Ну, безумоўна, прафсаюз праваабарончая па вялікаму рахунку арганізацыя, тым не менш само слова праваабаронец, оно больш шырокае, чым дзейнасць у межах прафсаюза. А зараз праваабаронцаў шмат працы.
асабліва пасля акцыі у абарону незалежнасці Беларусі нейкім чынам далучаныя да гэтых всіх працэсаў? На жаль, Беларусь увогуле такая краіна, дзе працы праваабаронцаў заўсёды хапае і можа быць больш, чым у іншых краінах. Спецыфіка нашай працы ў тым, што мы ўвесь час сутыкаемся з праблемамі, якія існуюць ужо больш за 20 год. Гэта першую чаргу свабода выказванняў, свабода мірных сходаў. Вось для ўлады гэта вельмі вялікая праблема, на ўвесь час прэсуюць людзей, якія проста выходзяць на вуліцу, каб выказаць сваё меркаванне. Калі казаць пра праваабарончы бок, я перад тым, як пачну распавядаць пра тое, што мы робім у межах гэтай кампаніі за незалежнасць, я хацеў бы яшчэ дакрануцца да пытання, як праваабаронцы і прафсаюз разам могуць суіснаваць і супрацоўнічаць. Напрыклад, у нас ёсць вельмі добры прыклад. Леонид Судаленко сфармаваў практыку, якая зараз дазваляе казаць, што ў гомельскім рэгіёне ёсць магчымасць абараняць людзей, якіх высылаюць на доўгі тэрмін з тэрэнаў Беларусі за розныя такія не надта вялікія прыграшэнні, скажем так. Ну, непрапорцыйна вялікае пакаранне. Высылка на 10 год, напрыклад, чалавека, які там 10-15 год пражыў у Беларусі, у яго ёсць дзеці, сям'я, праца, крэдыты. Вось. І мы гэта зрабілі, і зрабілі гэта такім чынам, што праз прадстаўніцтва прафсаюза РЭП нашыя магчымасці як праваабаронцаў праваабарончага цэнтра «Вясна», яны якраз такі даюць магчымасць заходзіць у суды і даводзіць у судах неправамоцнасць гэтых рашэнняў, якія прыносяць лакальныя аддзяленні Міністэрства ўнутраных спраў. І гэта такі добры прыклад, як могуць суіснаваць розныя структуры, якія, ў прынцыпе, адны займаюцца сацыяльна-эканамічнымі правамі, іншыя грамадзянска-палітычнымі, і гэта ўсё разам робіць сінергію. Гэта робіць разам гэтай арганізацыі мацней. Калі вярнуцца да сітуацыі з кампаніяй за незалежнасць, я сёння тут упершыню кажу у гэтым эфіры з табой пра тое, што кампанія BuyHelp аднаўляе сваю працу, бо зараз адбываецца наступная рэч. Нягледзячы на тое, што нібыта вось гэты накал грамадскага супраціва, грамадскіх выступаў, ён спаў, мы бачым абсалютна фатальныя, абсалютна жудасныя рэчы, якія адбываюцца ў судах. Штодзень зараз пасля Новага года амаль штодзень людзям выносіцца такая колькасць штрафаў, што яна складае 10-15 тысяч $, на дзень. І гэтыя грошы падаюць на людзей, якія выходзілі за незалежнасць, якія сталялі. Мы зараз кажам пра бярэм адзін дзень суды судовага канвеера, так. Па ўсім там, то есть і ў Мінску там, і можа быць і ў рэгіёнах. Збольшага гэта Мінск. Збольшага Мінск, бо ў Мінску былі самыя масавыя мерапрыемствы, самыя масавыя акцыі, і людзей тых, якіх яны першапачаткова міліцыянты ідэнтыфікавалі, яны якраз зараз іх масава штрафуюць. І гэты працэс будзе доўгім, бо пасля таго, як скончацца людзі, якія выразна бачныя на відэакамерах, яны могуць прымяняць тыя самыя метады, якія рабілі ў 10-11 годзе, калі яны проста праз ідэнтыфікацыю мабільных тэлефонаў і знаходжання чалавека ў пэўным месцы могуць спрабаваць таксама гэтых людзей прыцягваць да адказнасці. І гэта будуць велізарныя сумы, велізарныя штрафы. Таму я зараз у эфіры Еўрарадыё заклікаю ўсіх беларусаў дыяспары далучыцца да новай эдыцыі кампаніі BuyHelp. Мы ўжо у які раз, у 4-й, па-мойму, запускаемся, бо сітуацыя такая, што гэта велізарныя грошы. 30-50 базавых для чалавека, гэта 1000 рублёў, гэта 700 рублёў. Зараз базавая яшчэ і паднялася, і выплачваць іх неяк трэба, бо калі чалавек не сплачвае, вы ведаеце, што з 1 студзеня цяпер ёсць сістэма, па якой штраф аўтаматычна будзе спісывацца з карткі чалавека альбо з дэпазіта, калі ён ёсць яго ў банку. Таму гэта сітуацыя такой даўгавой ямы з большага. Атрымліваецца так, што масава міліцыянеры складаюць пратаколы. Так. І масава суды разглядаюць гэтыя справы, прычым наколькі я гляжу, там 20 базавых, 30 базавых, 50 базавых, то есть атрымліваецца, што даюць, фактычна па максімуму. Па мінімуму даюць па мінімуму, скажем так. Амаль не даюць мінімальных, даюць вялікія штрафы, так, 30-50 базавых збольшага. Пра што это можа сведчыць? З аднаго боку, што мы маем? Лукашенко заяўляе пра тое, што незалежнасць і суверэнітэт краіны гэта каштоўнасць, якая не падлягае ніякаму сумневу. З другого боку, мы бачым, што людзі выходзяць у падтрымку гэтага выказвання Лукашэнкі. Фактычна,
у абарону незалежнасці Беларусі, не заклікаюць ні да звяржэння ўлады, не крычаць Лукашенко сыходзь. Фактычна большасць людзей, асабліва тыя, хто стаяў у ланцугу, яны ўвогуле маўчалі, нічога не гаварылі. І гэтых людзей караюць за тое, што яны фактычна падтрымліваюць тэзу, агучаную Лукашэнкам, а суды пры гэтым выносяць па большасці выпадкаў максімальныя штрафы. Што гэта? Як я і казаў самым пачатку адказа на пытанне пра праваабаронцаў, для беларускай улады гэта нейкі пунктик свабода мірных сходаў і свабода выказванняў. Яны ўсю сваю гісторыю стараюцца людзей альбо прэсаваць суткамі, альбо прэсаваць штрафамі менавіта тых людзей, якія робяць масавыя маніфестацыі. Відаць, нашай уладзе добра памятаецца 91 год, калі поўная плошча была працоўных, якія патрабавалі для сябе лепшага жыцця. Відаць, перад вачыма нашай улады стаяць тыя выступы, якія былі ва ўкраіне не так даўно, у 14-13 годзе. Яны рэальна баяцца вуліцы. І людзі, якія маюць мужнасць, маюць магчымасць выходзіць і казаць сваё меркаванне і вось падтрымліваць незалежнасць іншая, гэта мужныя людзі, бо ў Беларусі заўсёды гэта цягне за сабой рэпрэсія. І як мы бачым, зараз улада адыходзіць ад рэпрэсій пакараннямі суткамі, арыштамі і пераходзіць на рубель. Бо, скажем так, як чалавек, які адбыў 2 адміністрацыйных арышта, я магу сказаць, што ў прынцыпе гэта не самае горшае, што можа быць у жыцці. А вось атрымаць некалькі штрафаў па 1000 рублёў, калі ў цябе, напрыклад, заробак 500, і тебе трэба яшчэ там неяк патлумачыць гэта сваёй сям'і, чаму ты там выдаш такую купу грошай і за што. То можа быць у жонкі ці у мужа будзе пытанне, навошта ты туды ходзіш? Ты ж думай не толькі пра сябе. І вось гэты метад уціску можа быць нават больш эфектыўны з пункту гледжання нашай улады. Караць рублём, бо рубель гэта не час твой, які ты правядзеш у арыштанцкім доме, а гэта трэба дзесьці знайсці гэтыя грошы. Это таким чынам знайшлі магчымасць атрымаць кампенсацыю падатковага манёўра. Я не думаю, што гэта тыя ж самыя грошы, бо, канешне, там зусім іншы парадак лічбаў, але на мой погляд гэта такая магчымасць. Як кажуць, курыца па зерніку клюе, да? Так, а у нас ж гаспадар гаспадаравіты, таму можа быць і так. Но все роўна я вяртаюся да той думкі, што гэта моцная магчымасць уплыву на людзей, бо такімі велізарнымі штрафамі, канешне, даволі лёгка адбіць нейкае жаданне штосьці рабіць, асабліва тых людзей, якія впершыню гэта атрымліваюць. Чыста такое страх вуліцы і жаданне адбіць на гэтую вуліцу выходзіць імкненне, ці ўсё ж такі хоць і новы кіраўнік Міністэрства ўнутраных спраў заяўляе пра тое, што ад усіх гэтых планаў, колькі там выпісаць штрафаў, мы адыходзім, адмаўляемся, але тут, глядзіш, можа, кажуць пра адмаўленне, а самі думаюць: мы тут з самага пачатку года план выканаем до конца года. Тут же таксама такое пытанне: адмаўляемся ці адмовіліся? Адмаўляцца можна колькі заўгодна, гэта працэс. І яны могуць сказаць, што мы паступова пераходзім там нейкіх там пытаннях да смягчэння іншых всякіх штук. Канешне, гэтая рыторыка ёсць, але я б все-таки верыў бы вачам і верыў бы тым квітанцыям, якія людзям выпісваюцца ў судах. Это першы момант. А другі момант, што тут ёсць такая троху казуістычная рэч, што калі ты не караеш чалавека арыштам за тое, што ён выходзіць на вуліцу, а штрафуеш яго, ты фактычна уводзіш плату за тое, што ты можаш выйсці і нешта там выказаць. Плата за мітынг, плата за выказванне меркавання. Яшчэ і градацыю зрабіць. Так. Мітынг за абарону незалежнасці 30 базавых, мітынг за змену ўлады 50 базавых. Так. По-рознаму можна рабіць. Мы ведаем, што ў нас і так міліцыя ўжо платная паслуга па тых мерапрыемствах, якія праходзілі на БНР-101, але фактычна зараз просто улада паставіла гэта ўсё на поток, і ты, калі ўжо ідзеш на нейкую маніфестацыю, павінны сабе дзесьці ў галаве там альбо з кішэні дастаць 30-50 базавых, пакласці іх і ведаць, што хутчэй за ўсё у цябе іх забяруць за тваё права выказацца. Гэта, канешне, ненармальна, гэта пераслед, гэта вельмі моцнае ўмешальніцтва ў правы чалавека. Мы, як праваабарончая супольнасць, я як праваабаронца вельмі жорстка стаўлюся да такіх пытанняў, і все магчымыя, скажем так, хітрыкі і спробы розных структур беларускіх, у тым ліку і Міністэрства замежных справ, казаць, што ёсць паляпшэнне пэўнае, што вось мы не садзім кагосьці. Добра, вы не садзіце, але тыя штрафы, якія вы выносіце, гэта вельмі моцнае парушэнне правоў чалавека. Узгадаем суды
калі вы ў судах адстойвалі правы працоўных і ваши поспехі ў гэтым накірунку, вось у дадзеным выпадку з штрафамі за ўдзел у вулічных акцыях атрымліваецца ўсё ж таки адстаяць правы чалавека на свабоду сходаў? Но калі казаць пра свабоду сходаў, гэта адно пытанне, калі казаць пра працоўныя правы, гэта іншае пытанне. Насамрэч ёсць нават у працоўных правах ёсць такія тэмы, якія абсалютнае табу, напрыклад, гэта кантрактная сістэма. За ўвесь час існавання кантрактнай сістэмы ў Беларусі не было ніводнага працэса, які быў бы выйграны працоўным, які б даводзіў, што ён незаконна пазбаўлены магчымасці працы праз сканчэнне кантракта, праз непрадленне тэрміну кантракта. Ні адзін суд за гэта не бярэцца, хаця пэўны час была калізія паміж працоўным кодэксам і дэкрэтам, дзе там можна было па-рознаму талкаваць іх, але суды за гэта проста не браліся, яны гэтага адкрэшчваліся. Таму казаць пра тое, што вось рэп жа ж адсуджвае там нейкія сумы для працоўных, так чаму ён не можа адбіць людзей у працэсах, звязаных з свабодай мірных сходаў і выказванняў, то трэба разумець, што беларуская судовая сістэма працуе не зусім так, як павінна працаваць судовая сістэма ў дэмакратычнай дзяржаве, і ўсе справы, якія маюць палітычны характар, яны абсалютна адназначна будуць трактаваныя ў бок дзяржавы, а не ў бок чалавека. Хаця ёсць, канешне, выключэнне. Мы ведаем, што некалькі справаў зараз было адпраўлена на дапрацоўку. Гэта Алана Гербемарян і Лявон Баршчэўскі. Гэта тыя людзі, якія таксама іх спрабуюць прыцягнуць за ўдзел у гэтых мерапрыемствах у ланцугу і ў шэсцях і мітынгу, але паглядзім, што з імі будзе. Ну, гэта рэдкая сітуацыя. Гэта трэба ўжо, каб там міліцыянты накасячылі, напрыклад, прадставілі пратакол пусты абсалютна ці штосьці такое. Вось. Ну, ведаеш, тут у дадзенай сітуацыі ўсё ж таки цікавае і такое стаўленне суда. Я прыгадываю справу Мацкевіча, якога спрабавалі таксама прыцягнуць да адказнасці за ўдзел у нейкай вулічнай акцыі. Аказалася, што Мацкевіч у гэты дзень увогуле быў за межамі Беларусі і паказаў паспарт са штампамі. І што, чым скончылася? Справу адправілі на дапрацоўку. Так. Не завярнулі, не скасавалі, адправілі на дапрацоўку, і яго там дапрацоўвалі гэтую справу столькі, сколькі трэба, каб скончыўся тэрмін. І ўсё. Хто за ілжэсведчанне пацярпеў, міліцыянт такі склаў фальшывы пратакол і хлусіў у вочы суддзе, быў пакараны? Не, безумоўна, не. І гэта яшчэ адна такая спецыфіка нашай судовай сістэмы. Калі перайсці, напрыклад, ад адміністратыўных, это даволі, канешне, непрыемная рэч, адміністратыўны штраф альбо суткі, але ж ёсць яшчэ больш жорсткія штукі, такія як там крымінальны пераслед. І калі, напрыклад, ты ж ведаеш, які ў нас адсотак апраўданых у судах, там нейкі 0,02. 0,02%. У 10 разоў менш, чым наша беспрацоўе афіцыйнае, так? Якое таксама лічыцца, незразумела як. І чаму так? Бо вось тыя пытанні, якія ты ставіш, на іх ні ў кога няма адказа. Як караць гэтага міліцыянта, які сфабрыкаваў справу? А як, напрыклад, караць суддзю першай інстанцыі, які вынес заведама неправасудны прысуд па гэтай справе? І таму робяць менавіта так, што калі бачыш, што чалавек абсалютна невінны, ён там 1,5 гады адматаў в СІЗО, яму і даюць гэтыя 1,5 гады. Чалавек выходзіць у зале суда, і ён не мае права на кампенсацыю, бо ён быў асуджаны. А фактычна ён быў невінаваты. І гэтая сістэма працуе не толькі ў адміністратыўных справах, на жаль, і ў крымінальных таксама. На заканчэнне вернемся яшчэ раз да вашай ініцыятывы дапамогі зараз вот аштрафаваным. Кампанія BuyHelp. Ці разлічваеце вы, што адгукнуцца людзі? Ну, я вельмі на гэта спадзяюся, бо незалежнасць все-таки яна вельмі шмат што значыць для тых беларусаў, якія жывуць у Беларусі, для тых беларусаў, якія жывуць па-за межамі нашай краіны. І беларусы паказвалі ўжо не аднойчы, што салідарнасць гэта не пусты гук і што яны здольныя арганізавацца і дапамагаць тым людзям, якія трапілі ў беду. У дадзеным выпадку тут сітуацыя даволі прынцыповая. Мы бачылі тысячы беларусаў, якія прыехалі на пахаванне Кастуся Каліноўскага, які быў правадыром ідэяў незалежнасці Беларусі.
Беларусі. І я спадзяюся, што для гэтых людзей гэта настолькі ж важна захаваць Беларусь тую, якая яна ёсць, і падтрымаць тых людзей, якія выступаюць з такімі пазіцыямі, што Беларусь павінна існаваць, як яна ёсць. І я вельмі спадзяюся, што і беларусы краіны, і беларусы дыяспоры падтрымаюць наш збор знову, як гэта было раней, і мы зможам дапамагчы тым людзям, якія зараз трапілі пад гэты 9 вал штрафаў, якія ўлада налева і направа раздае замест навагодніх падарункаў тым людзям, якія выйшлі ў абарону незалежнасці. У вас ёсць ужо прыблізны хаця бы там першасны, скажем так, спіс людзей, каму патрэбна дапамога, пра якія ўвогуле сумы ідзе размова? Так, безумоўна, гэтая праца робіцца у цесным супрацоўніцтве з праваабарончым цэнтрам «Весна», які ведзе абсалютна ўсю статыстыку, які маніторыць большасць судовых працэсаў, які адбываюцца па гэтых справах, і ёсць прозвішчы, ёсць сумы, ёсць разуменне, каму ў першую чаргу патрэбная гэтая дапамога, бо ёсць людзі, якія просто там могуць быць заблакаваны, напрыклад, выезд з краіны, а ён працуе дзесьці за мяжой, яму гэта трэба. Таму гэта працоўнае пытанне, яно, канешне, вырашаецца ў працоўным парадку у такім шчыльным супрацоўніцтве. Мы праваабаронцы адзін за аднаго, і таксама, як і людзі, якія нам дапамагаюць. Ну, адразу хочу зрабіць такі анонс. Вот і сёння, і заўтра суды яшчэ будуць працягвацца. У панядзелак о 13 гадзіне да нас прыходзіць юрыст праваабарончага цэнтра «Весна» Валентин Стефанович, і мы абмяркуем усю гэтую сітуацыю са штрафамі, з судамі, са спробамі абараніць людзей. BuyHelp. Куды заходзіць, дзе шукаць інфармацыю? Наша старонка ў Фейсбуку BuyHelp, па-першае. Па-другое, я спадзяюся, што з'явіцца матэрыял на Еўрарадыё, у якім будуць знаходзіцца рэквізіты нашых рахункаў і магчымасці пералічваць грошы праз PayPal, праз іншыя шляхі, якія даступныя нам. І я спадзяюся, што людзі заўважаць адгукнуцца на гэты наш прызыў. Мы таксама спадзяемся, што адгукнуцца людзі, таму што сапраўды дапамога трэба. Дапамогу аказаць трэба тым людзям, якія выступілі, не пабаяліся ў абарону незалежнасці Беларусі і за гэта ж пацярпелі ад беларускіх уладаў. Андрэй Стрыжак, Зміцер Лукашук, сумесны стрым, Еўрарадыё і яе прамовы. Слухайце і глядзіце нас, далучайцеся.